Прывітанне на канале Заметкі о жизни. Роднае сваё. Беларускія вырабы. З даўніх часоў беларусы займаліся ганчарствам. Выраблялі розны посуд, прылады для жыцця. І зараз у кожнай сям'і беларусаў ёсць такія вырабы. Гэта і вазы, гэта талеркі, падстаўкі. Шмат чаго можна заўважыць у нашых беларускіх магазинах. Але яшчэ больш можна гэта бачыць на разнастайных ярмарках. Ганаруся беларускімі умельцамі. Купляйце беларускае.